Вторая газовая плита у кватэры 94-гадовай пенсіянеркі Раісы Іткінай была прызнана непрыгоднай да эксплуатацыі. На прадпрыемстве «Кінатаур» вырашылі выправіць сітуацыю, тым больш, што Раіса Львоўна не толькі ветэран вайны, але і заслужаны работнік абласной кінафікацыі. Тут Раіса Іткіна працавала 40 гадоў. Когда я в 78-м году пришел молодой, еще неопытный сотрудник управления кинофикации Гомельского облсполкома, мне, в общем-то, повезло на то, что я попал в дружный коллектив. И благодаря вот таким коллегам опытным, как Раиса Львовна, в общем-то, и я сам состоялся. Пакуль на кухні ў сакрэце ад гаспадыні мянялі пліту, у залі ішла сяброўская размова. Гаварылі пра кіно, якое было да з'яўлення тэлебачання, успаміналі вайну. На фронт Раіса Львоўна трапіла 19-гадовай дзяўчынай. З медыцынскім эшалонам прайшла ўсю вялікую айчынную. Нават на далёкім усходзе, пры разгроме арміі Японіі была. Але найчасцей успамінае адзіны выпадак, калі фашысты бамбілі яе эшалон з параненымі чырвонаармейцамі. И вдруг мессершмитты эти полетели и бомбили весь состав. А наши землянок вытащили медсестер. Вот. И мы начали спасать. Сестрица, спасите, спасите. Какое спасите, когда... Не дай Бог, вот так как дом, столько было убитых. Это... Ой... Потым жартавалі над сюрпрызамі жыцця, што час ад часу здараюцца з намі на працы. Дарэчы, у той жа момант падаспеў і святочны сюрпрыз ад «Кінатаўра». Раісу Львоўну запрасілі на кухню, а там сапраўдная нечаканая радасць для гаспадыні. Она точно... Ой. Она точно так же работает, как и та ваша Ой, старая. Ой, хитрая как! Хитрые. Ой, какие хитрые! Хитрые! Все! На прадпрыемстве паважаюць сваіх ветэранаў і шчыра цікавяцца іх сённяшнім дабрабытам. Штогод наведваюць і ў свята, і па буднях. Дарэчы, да Раісы Львоўны ў наступны раз завітаюць зусім хутка. У свята вялікай перамогі. Она не теряет заряд бодрости, говорит, хочу и дальше жить, мне нравится жить, мне в жизни повезло. И я говорю, вот, так, вот такой настрой таких наших ветеранов, так он может служить ярким примером для молодежи. Для молодого поколения, вот как надо относиться к жизни, как участвовать в общественной жизни. Надо ценить свою родину. Віталь Доўгі, Сергей Лукашук, телерадіокампанія «Гомель».